Кожны год паўтараюцца інфармацыйныя гадзіны, дзе дзецям пагражаюць турмой за падабайкі, за перагляды відэа і за каментарыі ў інтэрнэце. Калі ім кажуць, вас паставяць на ўчэт, калі будзеце ўсміхацца падчас гімну альбо падтрымліваць Украіну. У 2020 годзе дзеці пачалі пратэст, прылепіўшы бел-чырвона-белыя сцягі да сваіх шчыткаў. Дзяцей проста выстраілі ў калідор зноўку і пагражалі ім турмой за антыўрадавую прапаганду і правакацыі. Тое, што называецца правакацыяй у Беларусі, вызначаецца вельмі свабодна. Ад «мне падабаецца анімэ» або прыналежнасці да якой-небудзь субкультуры. Ды проста калі дзіцёнку падабаецца фемінізм альбо яны не плануюць народжваць дзяцей. У такіх класах заняткі юны памежнік абавязковы для хлопчыкаў, і калі бацькі адмаўляюцца іх праходзіць, у іх узнікаюць праблемы з сацыяльнымі службамі. Іх могуць занесці ў спіс небяспечных дзяцей. Гэта распаўсюджаная тактыка запалохвання, якая выкарыстоўваецца нават у тым выпадку, калі бацькі адмаўляюцца плаціць за харчаванне Карлу. Стан маёй дачкі. Пасля такіх школьных дзён яна проста ляжала ў ложку, у шоку ад усяго, што ёй казалі. Яна проста магла заснуць на 3 гадзіны пасля школы. Паводле слоў маёй дачкі, 70% яе аднакласнікаў падтрымліваюць не толькі Маскву, але і Савецкі Саюз і яго войны, і лічаць, што гэта цудоўная краіна, моцная, якая магла даць абарону ЗША. Яны могуць лічыць прапаганду крынжам, але ўсё ж такі іх менталітэт ужо атручаны, таму што яны спажываюць савецкі YouTube, савецкія мультфільмы, глядзяць рускамоўны TikTok. І гэта трывожныя лічбы, асабліва ўлічваючы, што гэтыя дзеці былі сведкамі гвалту, які рэжым учыніў над беларускімі змагарамі за свабоду падчас 2020 года.